Байка Кондрата Крапивы. Сова, осел да солнце. Сова летала по ночи, с собою птушкам смерть носила, хаўтурны спеў ім піючы. Сама ж там драла іх, сама ж і галасіла, ды так не ўбачыла, як нахапіўся дзень, і сонца яркага прамень. Нарэшце асляпіў ёй вочы, сава ўцячы тут хоча, ды толькі вось ляцець не можа, а поблізу няма дупла нідзе. Заплакала сава ў бядзе, ну хто ж саве паможа? На шчасце ёй тут лёс паслаў знаёмага асла, і кажа ён: «Не плач, сястрыца, ды надта не бядуй. З бяды мы выберемся самі, і сонцу нам не прыйдзецца скарыцца. Я вушы доўгія на сонца навяду і засланю яго вушамі. Як цемра ўсю пакрые галу, як згіне прыкрае святло, дык ты ляці сабе ў дупло, тады памалу». І наш асёл за працу ўзяўся шчыра, як можна вушы свае шырай. Ён растапырыў, распластаў і проці сонца стаў. Калі ж налева глянуў коса, святла там яркая палоса. Ён гоп у левы бок, пасля глядзіць, святло і справа, тады назад ён скок. Нарэшце бачыць, дрэнна справа. Скакаў ужо на сілу ходзіць, а сонцу ўсё ніяк не шкодзіць. Ні каплі не памог саве, а толькі вочы пасляпіў сабе. І вось аслу нарэшце ясна стала, каб сонца засланіць, вушэй асліных мала. Вось гэту праўду едкіх слоў нясу абураны я на фашысцкіх соў і іх заступнікаў, аслоў.